тыя часы адзіная святыня для Езуса Міласэрнага была на гэтай зямлі. Молячыся да гэтага абраза, святыня не была закрытая. Напэўна, у планах Божых нешта ёсць. Хвала Єсусу Христу! Сердечно вітаю вас, поважані сестри і брати, і менавіта вітаю вас з цієї святині, міщина Волкалата, шановний пробощ Олег з нами. На сьогодні такий ексклюзив, така зустріча, де ми в покорі поклоняємося менавіта історичному образу Єсуса Міласердного. І сьогодні якраз цей момент, коли ми кришечку познайомилися, відчули гэтую ауру, теплиню і опеку Божию над нами, нашим народом і нашою землею. Бо історія, яка розказує про великі Божі знаки, менавіта гэтай місцини, парафії Волкалата, костьол, якому каля 150 годов, а самой Волкалаці, місцині, каля 600 годов. Ось яка намоленая земля. Там чи тут святині, які зростали спочатку від древляних, і після ось такий духовний квіт святиня. І тому сьогодні ми звертаємося в особливий спосіб до шановного пробоща Олега, щоб почути так само таку інформацію, реляцію, яка би нас ще більше єднала з цією іконою, образом і, звісно, поміж собою, як вірники. Тому, шановний ксенже, вельми вдячний, що ти нас прийняв і що ти сьогодні з нами. Коли ласка, до наших слухачів від ім'я вірників, парафії, нехай люди відчують нашу таку накерованість по дорозі до неба. Хвала Єсусу Христу! Дякую велике, найперш, напевно, Пану Богу за те, що ми маємо так великую і величную святиню у Волкалаті, яка веками вже служить для людей, щоб вони могли приходити сюди і прославляти Пана Бога. Дякую, ксенз Владислав, що і ви так само хочете бути у нас і праз певний час так само тут трошки працювали, некалькі год, як з доїзду пробощ. Але, звісно, гэтыя святыні у образах мы открываем толькі цяпер. Іх ценнасць, іх таксама вартасць, іх малітоўнасць і духоўную дапамогу для вернікаў. Конечно, я як прыйшоў сюды у святыню працаваць у 2016 годзе, то увогуле для мяне гэта было радасць таго, што я трапіў, можна сказаць, як у сваю парафію. Бо сам паходжу з парафіі Скамай, дзе таксама велічная святыня ўжо больш за 4 стагоддзі існуе з пачатку 17 стагоддзя. І вось таксама там святыня Яна Хрысціцеля, як і тут святыня імя Яна Хрысціцеля. Таму для мяне гэта была як родная парафія. Ну і, канешне, ужо бачучы тое, што святыня пачынае трошкі мець заняпад, пачаў выглядаць, што ж тут можна зрабіць, аднавіць, зарэстаўраваць, каб ужо для людзей было больш вартасным і малітва сама, і бачанне вось прыгажосці гэтай святыні. І, канешне, найперш ужо хацелася звярнуць увагу на абраз Маці Божай,
апякункі душ чысцовых, які быў увогуле у вельмі такім занядбаным стане, аклад ачарнеўшы, сам таксама абраз панішчаны хацелася аднавіць. І вось удалося нам 2 гады таму гэта зрабіць. Таксама ксёндз Уладыслаў ужо, напэўна, з пілігрымамі, з парафіянамі Чырвонага касцёла, калі прыязджаў, вы убачылі, заўважылі менавіта абраз Езуса Міласэрнага, які знаходзіўся, можна сказаць, над закрыстыяй у іншым месцы прыхаваны, бо ён таксама меў сваю вартасць і, напэўна, чакаў свайго часу. З гэтага моманту я вырашыў, што таксама яго трэба аднавіць, трэба яго падчысціць, зідэнтыфікаваць, таму што невядома было, хто яго намаляваў, і ён не падобны да сённяшняга абраза Езуса Міласэрнага, які знаходзіцца у Вільні і па ўсім свеце копіі з надпісам «Езу давяраем табе». Мы тут не маем гэтага надпісу «Езу давяраем табе». І калі пасля ўжо даследавання гэтага абраза мы атрымалі адказ, што ён намаляваны пасля віленскага абраза у 1936-37 год датавана, то зразумелі, што гэта таксама адзін з першых абразоў быў намаляваны па просьбе, напэўна, і па замове ксяндза Міхала Сапоцкі, благаслаўлёнага, які быў спаведніком сястры Фаўстыны Кавальскай. І у свой час, як мы пазней даведаліся, якраз у тыя гады перад вайною працаваў у нашай парафіі ксёндз Рамольд Дроніч, які таксама вельмі шанаваў абразы, нават сам трошкі быў маляром, маляваў і сябраваў з ксяндзом Міхалам Сапоцка. Бо працавалі ў адной дыяцэзіі, былі курсавікамі, ў семінарыі таксама, да. І на той час ксёндз Міхал, напэўна, бачыў, што распачнецца вайна, і ўжо абразы аддаваў, напэўна, тыя, якія ўжо былі намаляваныя, аддаваў дзесьці на захаванне ў касцёлы ў парафіі. Ксёндз Рамольд Дроніч з ахвотай прыняў сюды ў сваю парафію гэты абраз, які на сённяшні дзень лічыцца па калеі другім абразом пасля арыгіналу, другім абразом у свеце, які быў намаляваны пасля арыгіналу казіміроўскага, што ёсць у Вільні. І вядома, што гэты абраз таксама тут быў шанаваны. У той час адны з першых парафій, дзе гэтыя абразы трапілі, вось Ваўкалата пачала малітву каронкай да Божай міласэрнасці, пачаўся культ Божай міласэрнасці. Спяваная коронка была, так, спяваная, людзі спявалі. Імша была на пачатку адпраўляна сума, а пасля сумы ўжо пасля абеду людзі ішлі дадому, сілкаваліся, і пасля абеду на гадзіну 15-ю, гадзіну міласэрнасці, прыходзілі да касцёла, і была спяваная каронка да Божай міласэрнасці. Ксёндз Сапоцька, перадаючы гэты абраз, 38-39 год, якраз напярэдадні вайны, як перадаў гэтую парафію нашу ваўкалацкую абраз, сказаў, што шануйце гэты абраз і маліцеся да Божай міласэрнасці, бо Божая міласэрнасць, яна мае вялікія справы, якія можа здзейсніць для вашай парафіі, што касцёл можа уцалець, што не будзе закрыты, што заўсёды будзе святар. І так сталася. Касцёл праз вайну прайшоў, вайна не кранула гэтую мясціну, Ваўкалату саму. Людзі жылі, як жылі. Нашыя парафіяне старэйшыя распавядаюць пра гэта. Таксама, молячыся да гэтага абраза, святыня не была закрытая у часы ганенняў пасляваенных.
святар заўсёды быў пры гэтай святыні, і душпастырства вялося, як вялося заўсёды у парафіі. Вось такая маленечкая гісторыя, якая кранула наш край, кранула Ваўкалату. Шановний ksiądz пробашч, а вось святыня ваша, яна як лічыцца, ці будзе лічыцца як, ну, типа, як санктуарый, ці як пакуль яшчэ месца культу, як людзям, як ты бачыш будучыню, наколькі гэта можна сапраўды заахвочваць людзей, вернікаў, не толькі каталікоў, бо Ісуса Христа лік, як вы ведаеце, взяты з плашчаніцы. Казіміроўскі вельмі доўга шукаў, мастак Казіміроўскі шукаў вобраз Езуса, будучы в Вільні і ў касцёлах, цэрквах, розныя кнігі гартаў. І калі ўбачыў менавіта з плашчаніцы вось гэты лік. І таму яго ўшаноўваюць, як ты сказаў, што нават вось будучыні цяпер праз пару тыдняў, што нават і праваслаўныя, якія ўшаноўваюць гэты абраз. Але цікава, ці гэта будзе месцам культу спачатку, як ты бачыш гэтую да нас, каб не толькі мы прыехалі, але каб людзі завіталі. І то дзень і ноч, каб дзверы не зачыняліся. Ну, на ўсё воля Божая. Гэта мы павінны лічыцца з воляй Божай заўсёды. І я лічу, што, напэўна, у планах Божых нешта ёсць. Адкрыты абраз. Да, адкрыты абраз. Столькі гадоў ён быў дзесьці схаваны, прыкрыты. Культ Божай міласэрнасці існаваў у Ваўкалаце. Праз нейкі час ён быў як бы замарожаны. Людзі маліліся самі па сабе. Не было такога вось адкрытага культу. На сённяшні дзень, калі мы адкрылі абраз ужо, калі адрэстаўравалі яго, павесілі для публічнага пакланення малітвы, то ўжо цяпер у нас у пятніцу заўсёды перад імшой святой, якая адпраўляецца ў 6 часоў вечара, перад імшой мы прыходзім да абраза, кленчымуся разам, і ёсць малітва каронкі да Божай міласэрнасці. Менавіта ў пятніцу, калі Божая міласэрнасць пралілася з крыжа на чалавецтва. Таксама ў нядзелю перад святой імшой, калі людзі моляцца на ружанцы, моляцца літаніяй, але перад самай святой імшой моляцца каронку да Божай міласэрнасці. Таксама гэты культ ужо мы паціху аднавілі. Пасля ўжо самой каронкі, вядома, молімся малітваю, якую акт ахвяравання нашай краіны, нас саміх для Божай міласэрнасці. Канешне, цяпер можа ранавата казаць пра санктуарый, напэўна, але пра гэта можна думаць. Пілігрымаў мы чакаем, і пілігрымы па першых суботах месяца. Менавіта з Мінска, ад вас, з парафій прыязджаюць у Буцлаў на мадлітву першай суботы месяца. Пасля гэтай малітвы, менавіта на гадзіну 15-ю, прыязджаюць у Ваўкалату, бо тут з Буцлава 20 кіламетраў, не так далёка, то прыязджаюць на 15-ю гадзіну на вяночак да Божай міласэрнасці па першых суботах месяца. І за гэта таксама шчыры дзякуй і вам, ксёндз Уладыслаў, што вы хацелі, вось, каб гэты культ існаваў. Ну і, напэўна, усім людзям добрай волі, якія хочуць прыехаць у нашу ваўкалацкую святыню на малітву. І прыватна, і машынамі так. І нават з іншых гарадоў таксама не раз прыязджаюць да нас, каб ось да абраза памаліцца перад абразом вяночкам. Такая справа, што Езус адкрыўся вільно, тут наша зямля,
бо Міхал Сапочка таксама недалёка яго радзіма, вось святая Фаўстына. І гэты імпульс пайшоў на весь свет, а тут такое суцішэнне такое адбылося. А цяпер зноў тут адраджаецца гэтая справа Божая, бо тут недалёка, непоўных 10 кіламетраў, дзе была капліца, дзе адсюль з касцёла, што абраз быў у 39-40-х годах вывезены до спецыяльнай капліцы, дзе тыя часы адзіная святыня для Езуса Міласэрнага была на гэтай зямлі. Так. І гэта велічна, бо мы плануем паехаць таксама гэтую мясціну, вы яе ўбачыце, дзе была тая капліца, дзе гэты абраз прабываў праз 2 гады там ці пару гадоў. Пакуль была вайна. Пакуль была вайна. Да, бо перажывалі, каб яго захаваць. І, канешне, маем такую магчымасць пачытаць гісторыю крыху больш, бо мы размаўлялі тут, дзякуючы табе, шаноўны пробашч парафіі і вернікаў, з якімі рабілі інтэрв'ю па гэтаму абразу, можна знайсці, але мы будзем гэта перадаваць все больш і больш інфармацыі, каб гэта можна было адчуць і займець гэтую ласку Божую, якую нам ахвяруе Христос. Таму шчыра вам дзякуем за гэты момант нашай сустрэчы ў гэтай святыні, і дай Боже, каб святыня стала сапраўды месцам культу, шанавання абраза і Езус, які яднае всіх. Таму перед дзень, так сказаць, перед великоднымі святамі, перед святамі Божай міласэрнасці, няхай мы заўсёды нашымі малітвамі, коронкаю да Божай міласэрнасці яднаемся вакол абраза, іконы Езуса Христа Міласэрнага. Таму ваші пажаданні для всіх наших родных і блізкіх, вернікаў, верніц Беларусі. Жадаю, каб Божая міласэрнасць распаўсюджвалася ў кожным чалавечым сэрцы. Жадаю, каб кожная душа, якая прагне быць збаўленай праз Божую міласэрнасць, была прынята ў нябеснае валадарства. Таксама запрашаю усіх сардэчна у нашу святыню, каб адведаць не толькі гэтую мясціну, не толькі гэтую святыню, але і памаліцца перад абразом да Божай міласэрнасці, таксама памаліцца перад абразом Маці Божай апякункі душ чысцовых. Таксама, шаноўны ксёндз Уладыслаў, і вас запрашаю, праз 2 тыдні будзем мець свята Божай міласэрнасці, і вось яшчэ не поўны год, як мы аднавілі абраз, і хочам у свята Божай міласэрнасці распачаць перэгрынацыю. Копіі, якія зробленыя ўжо меншыя, паменшаныя копіі абраза Езуса Міласэрнага, каб распачаць у нашай парафіі гэтую перэгрынацыю. Тым больш маем год Божай міласэрнасці, і хачу вас запрасіць, каб вы узначалілі літургію святой імшы, сказалі Божае Слова, пра саму Божую міласэрнасць распавялі нашым парафіянам, каб іх яшчэ таксама больш гарача запаліць, ажывіць, абудзіць да малітвы. Бо ў нас прыходзяць людзі, не толькі каталікі сюды ў святыню маліцца. Тут адзіная святыня на тэрыторыі, скажем, 15-20 кіламетраў каталіцкая. Тыя праваслаўныя, якія тут жывуць, не так лічна іх ёсць, можа 10-15% у Ваўкалаце пражывае, але яны таксама не маюць сваёй святыні, царквы у паблізасці, то прыходзяць сюды, у нашу ваўкалацкую святыню, да касцёла, моляцца, таксама і прыходзяць да святой споведзі, і прынимаюць святую камунію, бо яны хочуць жыць з Богам, хочуць жыць па-божаму. І усе людзі добрай волі таксама запрашаю вас сюды, у нашу святыню, ці то на пілігрымку, ці то проста на адведаванне, праязджаючы міма, каб застанавіцца на хвіліначку, адпачыць, пабыць пры Езусе Хрысце, які хоча нас адорваць сваёй міласэрнасцю.
Знагародź вас Божа за доброе слово. І дякуємо щиро від ім'я всіх наших братів і сестер. Дай Бог. Дякую велике, Богом. з Богом вам.